Беларусы чуюць словазлучэнне «людзі на балоце» і ў вачах загараецца хітраваты паляшуцкі агеньчык. А яшчэ хочацца пракладаць грэблю, сустрэць сваю Ганну ці свайго Васіля. Назавем гэта ўсё эфектам Мележа, пра якога зараз распавядзем падрабязней. Нарадзіўся славуты пісьменнік 8 лютага 1921 года у вёсцы Глінішча Хойніцкага раёна Гомельскай вобласці. Наконт даты нараджэння маецца пэўная блытаніна. Калі аматары творчасці пісьменніка дакапаліся да рэестра пра нараджэнне, пабачылі там дату іншую, 6 лютага таго ж года. Чаму так адбылося, невядома. Можа, бацькі забабонныя былі, не любілі шасцёрак ва ўсіх адносінах, мы не ведаем. Сам Мелеш тусоўкі з нагоды народзінаў збіраў менавіта 8-га. Хлопец нарадзіўся ў звычайнай і незвычайнай сялянскай сям'і. Звычайная – гэта драўляны дом, гаспадарка і адсутнасць марцыпанаў на дэсерт. А незвычайная – гэта калі мама з'яўляецца першай спявачкай на сяло, дзядуля файна на балалайцы грае, а брат выдатна малюе. Менавіта так было ў маленькага Вані, які таксама ад сям'і сваёй не адставаў і пакрысе пачынаў выяўляць талент. У ягоным выпадку літаратурны. Так у пачатковай школе ён піша першыя вершы. Мясцовая пацанва прастыя чатырохрадкові з хлопчыка кпіць. Той перажывае, вядома, але пяра не кідае, пасталее і напіша так, што ў той пацанвы сківіцы падвісаюць. Мелеш скончыў сямігодку ў Алексічах, 10-годку ў Хойніках, працаваў у хойніцкім райкаме камсамола. Да навукі сялянскага хлопца цягнула вельмі. Таму ў 1939 годзе ён паступае ў Маскоўскі інстытут гісторыі, філасофіі і літаратуры. Тады ж наважыўся друкаваць сваю паэзію. Аднак павучыцца юнаку далі ўсяго толькі 3 месяцы, а потым загрэблі ў Чырвоную армію. Неўзабаве пачалася вайна. У чэрвені 1942 пад Ростовам пісьменнік быў цяжка паранены. Асколак бомбы раздрабіў правае плячо. Руку хацелі ампутаваць, але лёс паслаў Мележу вельмі таленавітага грузінскага доктара па прозвішчу Антонаў, які руку пацыента ўратаваў. І першы свой, так бы мовіць, дарослы твор апавядання сустрэча Іван Паўлавіч напісаў акурат у тбіліскім шпіталі ды левай рукой. Пасля лікавання Мележа адправілі ў тыл. Жыў у Бугуруслане, потым выкладаў ваенную падрыхтоўку ў Малдаўскім педінстытуце, а пасля ў БДУ, які знаходзіўся тады на станцыі Сходняй у Падмаскоўі. Разам з універсітэтам пераехаў у Мінск, паступіў у аспірантуру, выкладаў Белліт, працаваў у рэдакцыі часопіса «Полымя», ну і ў апараце ЦК КПБ. У красавіку 1943 года, дарэчы, вельмі па-партызанску, не сказаўшы нікому ні слова, Мелеш узяў пад руку прыгажуню Людзю Пятрову і завёў яе ў ЗАГС. І ўжо жанатым чалавекам Мелеш робіць першую сур'ёзную заяўку ў мастацкай прозе сваімі апавяданнямі і аповесцямі, эсэ і нарысамі. Бяруць Мележа ў саюз пісьменнікаў СССР. Спачатку калегі папяры ставіліся да яго твораў досыць паблажліва. Не надта пераканаў іх раман «Мінскі напрамак». Сам Мелеш папракаў сябе за празмерны натуралізм і нявобразнасць у мове. Трэба было нешта іншае, нешта больш сваё, цёплае і кранальнае. Тады прыйшлі на дапамогу вобразы малой радзімы і нарадзіўся раман «Людзі на балоце». Сам Мелеш называў яго лірычным. Каб дакладна не ашукаць чытачоў наконт паляшуцкіх побыту, традыцый і гаворкі, Іван Паўлавіч звяртаўся па кансультацыі да свайго таты, які сыну ахвотна дапамагаў, і хадзіла ўся краіна з гэтай кнігай, і охала і ўздыхала над лёсамі любімых герояў, і спачувала баявой прыгажуні Ганні. Нават фільм знялі, вельмі неблагі. Мелеш планаваў не абмяжоўвацца адным раманам, а напісаць цэлую пенталогію. Шкада толькі, што трэці з раманаў палескай хронікі «Завей і снежань» застаўся незавершаным. Першыя 2 часткі палескай хронікі, раманы «Людзі на балоце» і «Подых навальніцы», былі адзначаны вышэйшай элітузнагародай таго часу – Ленінскай прэміяй. Іван Мелеш стаў народным пісьменнікам Беларусі. Ён адышоў заўчасна. 9 жніўня 1976 года ва ўзросце 55 гадоў яго не стала.